Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта рабіць у нашым штотыднёвым стрыме сустрэчы са студыяй з палітыкам і блогерам Александром Кныровичем. Прывітанне, Александр. Дзень добры, паважаны Зміцер, дзень добры, паважаны глядачы. Ну, я нагадаю, што ў нас в гэтых пятнічных эфірах ёсць адно правіла, калі вы дапамагаеце існаваць Еўрарадыё, дапамагаеце працаваць журналістам і кідаеце маленькі донат, то на ваши пытанні мы абавязкова адказваем, канечне, калі яны не являюцца так наўпрост абразамі. Вось таму я прапаную, як заўжды, падтрымаць Еўрарадыё, ну і паразмаўляць з намі на простым эфіры. Тым больш, што Александр налаштаваны выкшталцоны эфір сёння зрабіць, вот, таму што ён паглядзеў на гэты кубак, убачыў гэтую налепку, пачытаў, што тут напісана, і сказаў: ах, бульбасрачык, ну пачынаем тады. Так, ну, давайте з гэтага і пачнем. Вы, спадар Александр, устроілі чарговы бульбасрачык у сваім YouTube-канале. Ну, канешне. Дарэчы, раю ўсім падпісацца на YouTube-канал Александра Кныровича. Так вось, ну ладно, толькі вы разабраліся з победабесием, так тут, оказывается, вот Александр зрабіў, ну, просто сенсацыйнае, шакуючае адкрыццё і вынаходніцтва. Оказывается, Беларусь — гэта не Россия. Мы-то все час думали, что-то вот как-то вот муляя некое подозрение, но разобраться не могли. Вот пришел Кнырович и все по личках все расклал. Что ж там такое? Что вам... Ну, конечно, Зміцер здзекаваецца, і ёсць чаго здзекавацца. Конечно, гэтай тэзе Беларусь не Россия, напэўна, некалькі стагоддзяў, а не некалькі месяцаў. Конечно, в этом няма ніякага адкрыцця, але ўсё ж таки, ну, пропаганда і расійская, пропаганда беларуская прасоўвае гэты наратыў, што беларусы, расійцы — гэта браты назаўжды. Ну, ведаеце, той самы гімн, які зараз пачынаецца са слова «мы беларусы мірныя людзі». Ну, раней у часы БССР пачынаўся там «мы беларусы» там разам з Расіяй было, я уже не памятаю, як то было, но гэта было ў першых радках гэтага савецкага гімна. То бок гэта імперскі наратыў аб тым, што мы малыя браты. Ён існуе ў грамадстве, існуе і захапляе там траціну беларускага грамадства. І, канешне, я вырашыў зрабіць такое наўмысна такое выданне. Ну, не таму, што я хацеў распавесці пра, ведаеце, аналіз ДНК, ці пра паходжанне расійскай і беларускай мовы, ці пра колькасць татарскіх словаў у расійскім языке. Не, меня гэта не тое, каб не цікавіць, мне падаецца, што людзі самыя без мяне неяк у гэтым разбяруцца. А вось тыя прыкметы розніцы паміж узроўнем дэградацыі улады ў Беларусі і ў Расіі для меня зараз з'яўляецца істотнымі. І таму маё выданне гэта было пабудавана толькі на 4 прыкладах таго, што адбываецца ў Расіі, і таго, што з майго пункту гледжання немагчыма ў Беларусі. І, канешне, пад гэтым відэо, ведаеце, мой вывод быў які? Што, канешне, Лукашенко злодзей, канешне, ён павінен сидзець за кратамі, але калі мы памерым узровень как бы того, что есть у Беларуси, то, что есть у России, будет вельми такая великая разница, потому что у Беларуси, ну, немагчыма себе представить, как где-нибудь у райцэнтры забили, ну, хлопцы, якія там напаў на сотрудника ДПС, ну, забили как бы при затрыманні, и яго труп таскали бы по плошчы гэтага города, сагнали бы бюджэтнікаў, у тым ліку і падлеткаў, і дзяцей, каб яны бачылі, што менты робяць з чалавекам. І каб потым, калі там у Пескова таго самого запыталіся: а што вы думаеце наконт гэтага выпадка? А он зрабіў такое: ой, ну нешта у меня няма даставернай інфармацыі, пакуль мы прамаўчым. Вот вы можете себе уявіць вот гэтую гісторыю ў Беларусі? Ведаеце, спадар Александр, выбачайце, просто я ўжо далучуся да вашага спічу. Ну, можа быць, на дадзены момант канкрэтна у такім выглядзе і не магу сабе ўявіць, але такое адчуванне, што мы набліжаемся да гэтага. Мы рухаемся ў гэты бок. Вот вам прыклад з выкладчыкам універсітэта, які памёр там ці быў даведзены да смерці ў выніку спробы затрымання. Якая рэакцыя потым была? А нічога незвычайного. А что это такого? Ну вот так вот, да. И вот такие вот молодцы мы. Ну, я не згоден у якім сэнсе. А ў тым сэнсе, што ўсё ж таки я не бачу, каб сёння
тыя самыя менты, якія трымаюць у турмах 1500 палітзекаў і ўсё астатняе зрабілі яны, каб яны гэтым ўсё ж такі ганарыліся, каб яны казалі, што гэта наша дасягненне, што ён памёр. Так, ён памёр, как бы мы разумеем, што адбылося, но я не бачу гэтага сёння ў беларускам грамадстве. І ведаеце, не тое, як я казаў зараз у грамадстве, не тое, як уладзе. І ўлада гэтым не ганарыцца. І беларускае грамадства гэтага не прымае. Ведаеце? Ну і как бы, ну, добра, про труп мы размаўлялі. Уявіце себе, напрыклад, заяву памочніка нашага прэм'ер-міністра, напрыклад, аб тым, што вось тэорыя Дарвіна, ну, усе ж ведаюць, што яна насамрэч памылковая. Давайте яе выкраслім з падручнікаў. Вот што будзе, калі беларускі чыноўнік на ўзроўні памочніка прэм'ер-міністра скажа гэта? Ну, напэўна, выключуць гэтую псіхіятрычную хуткую дапамогу. Што зрабілася з тым самым у Расіі? Ад імя ўрада пайшлі ў Дзярждуму, у Нацыянальную акадэмію навук запыты. Давайте разглядзім гэтае пытанне. Может быть, сапраўды трэба выкрасліць Дарвіна з падручнікаў. І яны ўсур'ёз аб гэтым разважалі. Ведаеце, я не магу себе гэтага уявіць у Беларусі. Таксама я не магу себе уявіць у Беларусі паводзіны. Ну, ведаеце, гэта гісторыя з тым, як стралялі у Валдберысе, забілі 2 інгушэй, гэтых ахоўнікаў, 500 метраў да Крымля. Вы можете себе уявіць вось у гатэлі Вікторыя, які там побач з прэзідэнцкім дварцом у Менску, каб там, ну, прыйшлі там 30 чалавек, зрабілі там бойку, стрэлы, забілі некалькі чалавек, і тым, хто гэта арганізаваў, нічога не было. Бо вядома, хто гэта арганізаваў, гэта людзі на свабодзе, яны на дзяржаўных пасадах у Расіі, і ім нічога. Гэтага я себе уявіць не магу в Беларусі. І таксама я себе не магу уявіць, ведаеце, ну, вось такую гісторыю, як у Роснефці у Сечна. Да, гэта дзяржаўная карпорацыя, Сечань гэта паплечнік Пуціна. І там не тое, што адна эскортніца працуе ў дзяржаўнай карпорацыі за кошты дзяржавы. Не, там десятак добры. Там гісторыя такого кшталту, што дзяўчына 21 год прымаецца адразу на пасаду там памочнік кіраўніка адміністрацыі, у яе заробак $5000 адразу. Яна зарабляе там то ў 3 разы болей, чым такі нармальны супрацоўнік Роснефці. Яна атрымлівае яшчэ якісь льготы, яна лютая з гэтымі Сечаным у вандроўкі і ў камандзіроўкі. Не тое, каб я жадаў пакапацца ў брудным белязне, гэта не маё пытанне, але гэта ўсё на $мільёны. То бок дзяржкарпарацыя, гэта азначае, што кішэні расейцаў гэта садзержаць прастытутак на $мільёны. Усе аб гэтым ведаюць. Гэта вось так адкрыта, і ніхто з гэтым нічога, ну, не тое, што не можа зрабіць, а не збіраецца рабіць. І я себе уяўляю, вот паглядзіце, вот есть у нас, какая у нас добрая корпорация, великая, ну, Белкалий. Уявіце себе дырэктара Белкария беларускага, які бы купіў себе яхту за 100 мільёнаў, как бы усечана за $500 мільёнаў, гэты паскрамнее быў бы за $100 мільёнаў і трымаў бы ее недзе ў Сан-Тропе. Дом себе пабудаваў бы мільёнаў за $50. Вось як бы да яго ставілася і ўлада лукашэнкаўская, і беларускае грамадства. А яшчэ бы шлюх, прабачце, катаў бы на самалёце за дзяржаўны кошт на курорты. Вось за кошт Белкалі. І гэта не тое, што Лукашенко добры, а Пуцін злы. Гэта тое, што стан грамадства у Беларусі і ў Расіі вельмі адрозніваецца. Ну і, канешне, ўлада адрозніваецца. Лукашенко гэта, канешне, чалавек, які мысліць Беларусь сваёй. Ён такі князь, гэта моя Беларусь. Але ў яго, ведаеце, ёсць такія ашмёткі савецкай этыкі. У якім сэнсе? У Савецкам Саюзе была номенклатура. І агульны падыход быў, які ты там у себе на даче, ці там у себе, дзе ты жывеш, можаш хоць залатых гэтых блюд есці. Чорную ікру на заўтрак, на сняданне, на вечеру. Але калі ты выходзіш да людзей, ты павінен быць людзьмі. Ты не можаш гэта дэманстраваць людзям.
як ты жывеш, і калі ты жывеш так, вось так, як ты жывеш. І гэта зараз ёсць у Беларусі, гэта ёсць у беларускам грамадстве, і гэтага цалкам няма ў Расіі. У Расіі улада бандыцкая, якая пастроіла гэту піраміду, пабудавала, і дзе галоўны бандыт ганарыцца тым, як ён жыве. І побач з ім паплечнікі, якія ганарацца тым, што яны трымаюць вялікую краіну ў руках і могуць вось гэта рабіць. Таму для мяне сэнс гэтага выпуска быў менавіта ў гэтым, паказаць, якая вялікая розніца паміж тым, што адбываецца ў расійскім грамадстве, паміж тым, што адбываецца ў беларускім грамадстве. І дагэтуль, і нягледзячы на ўладу Лукашенка, мы вельмі і вельмі розныя. Меня, конечно, обвинавацілі под гэтым відэо адразу ў тым, што вось я как бы захапляюся Лукашенко, які ён добры, а Путін злы. Не захапляюся Лукашенко, але розніца ёсць. Короче кажучы, одно дакладна тут можа быць, Лукашенком не захапляецца, але русафоб канкрэтны такі Кныровіч у нас аказаўся. Але тут я вот таксама як у выпадку про безумоўна не да такой ступені, як і ў выпадку вось з забойствам хлопцаў у Расіі і зараз давядзеннем да смерці выкладчыка, не да такой ступені, але і па ўсім астатнім. Я не здзіўлюся, гледзячы на тое, як сябе паводзіць, як сябе пачувае Губазік сёння, што праз пэўны час ён не будзе гэтак жа сама, як у Расіі, гэныя бандзюганы, бегаць і страляць па Мінску направа і налева. З аднаго боку, а з другога боку, што там са шлюхамі адбываецца там, добра расказаў Саша Варламаў. І пра Лукашенку, і пра конкурсы прыгажосці, і ўсё астатняе, і як там девочки на коленях паўзаюць там і мяўкаюць. Так што... Але гэта адбываецца патаемна. Гэтага ніхто не выстаўляе ў інстаграмах і так далей. Хоць за гэта ім дзякуй, давайте скажам, што яны хоць гэта нам не тыркаюць нам у гэтым у нос. Пытанне ад гледача з донатам, як вы і заклікалі. Калі ласка, прывітанне. Так. Чаму, Александр, у прадстаўленым вами фінансавай справаздачы ад КС-2 пазначаны толькі аперацыйныя выдаткі на падтрымку платформы. Але ж у межах КС праводзіліся і офлайн мерапрыемствы, слуханні кабінета, слуханні па палітвязнях, падрыхтоўка да выбараў трэцяга складу. Як яны арганізоўваліся і ці было фінансаванне? Калі так, чаму гэтыя выдаткі не ўключаныя ў справаздачу? Па-першае, самая справаздача, самой вось публічная мой адказ Павла Латушка, але ён быў публічны, конечно, ў межах Координацыйнай рады, з'явілася выключна таму, што Латушка дазволіў сябе такі выклік. Вось у нас такое становішча з Мельнікавай, а дзе, мол, вашая справаздача? Вы, мол, кіравалі Координацыйнай радай, і мы ў вас яшчэ запытаемся. Мол, мы нічога не бачылі. І выключна з-за гэтага я ўсё ж такі себе дазволіў нагадаць Павлу Павловичу аб тым, што і справаздача была, і гэтую справаздачу прымалі дэлегат Координацыйнай рады. І ў гэтай справаздачы была не толькі тая частка, якую вы побачылі. Дзякую, што вы глядзелі. Там сума кшталту 66 тысяч еўро. Але была і закрытая частка, таму што трэба было патлумачыць дэлегатам, адкуль яны ўзяліся, хто іх размяркоўваў, на якія фонды яны пайшлі, і як гэта ўсё адбывалася. Але гэта немагчыма было выкласці ў публічную прастору, таму была камісія з 3 чалавек. Там прапісана было, у тым ліку і Курэйчык, якому справаздачаўся не Егораў, таму што Егораў не з'яўляецца чалавекам, які адказвае за фінансы Координацыйнай рады. У нас па статуту за фінансы Координацыйнай рады другого склікання адказваў сакратар Координацыйнай рады Іван Краўцоў, і справаздачаўся менавіта ён. І калі казаць сур'ёзна, то, канешне, пытанне, якія вы здаеце, яно слушна, але яно павінна быць да яго, а не да мяне, які ввогуле не датычыўся фінансаў Координацыйнай рады, і да Егорава, які, напэўна, датычыўся ў сэнсе некага падпісання заявак, магчыма, но не датычыўся размеркавання. Так вось, адказваючы на ваше пытанне, ведаеце, я дакладна і не ведаю, што там цалкам адлюстравана. Мне падаецца, што там усе выдаткі менавіта на працу Координацыйнай рады, у тым ліку на офлайн-паседжання, у тым ліку на нейкія іншыя рэчы, якія не датычацца выбараў, потому што выбары ўсё ж такі, мне падаецца, яны ішлі по некай іншых радках, і, канешне, іх не датычыліся дэлегаты Координацыйнай рады.
Таму мой агульны адказ, што улічана там усё акрамя выбараў, мне падаецца, я не ўпэўнены. Выбары асобна. Но дазвольце я пагляджу і запытаюся ў тых, хто гэтым удзельнічаў, і калі мне Зміцер нагадае, то наступны раз я адкажу больш дакладна. Але я падкрэслю, тое, што я об гэтым распавядаю, гэта выключна моя добрая воля, таму што я не браў ніякіх грошай, іх не размяркоўваў. Мне проста выбесіла трохі пытанне Паўла Латушка, які хлусіў аб тым, што не было ніякай справаздачы. Справаздача была 29 траўня 2024 года, і секретариат, і кіраўніцтва Координаційної ради другого скликання справаздачилася перед делегатами Координаційної ради. Дякую за питання. Все одно непразрыста і нема справаздачнасці. Это ведаеце, як сёння выклаў там двумя фразамі Стрыжак про тое, што за вось гэтыя колькі месяцаў 500 000 евро было патрачана, перададзена байсолам, сабрана і перададзена на палітвязняў. Ну і как бы і тут не затыкайце нам рот гэтымі сваімі двумя фразамі, непразрыста і несправаздачна ўсё адно гэта ўсё у вас. Так што ведаеце, Зміцер, па-першае, калі так кажуць, то тыя людзі, цалкам, калі в агулам так з гэтага з гелікоптер-в'ю паглядзець, то яны маюць рацыю не ў сэнсе, што няма справаздачы, а ў сэнсе, што няма такога, ведаеце, наработанай некай звычкі. Вось калі ты паглядзіш на там мясцовую ўладу у той Польшы, а яшчэ паглядзіш на Швецыю, то ты бачыш вось там мясцовы некий там савет, і яго так вельмі падрабязны бюджэт. Того, што ты не пабачыш ніколі ў Беларусі, ніякія Касцюковічы не будуць справаздачыцца перад жыхарамі, так? І таксама у нас вось гэта ў дэмакратычным руху. Нагадаю, я не беру ніякія грошы за сваю працу, як калі, за грамадскую працу, але нема гэтай звычкі, а з другого боку ёсць побач КДБ, якое кажа аб тым, што любая вось гэтая справаздача, гэта адразу дапаможнік пракурора там, КДБшніка там. Таму асабліва калі размова ідзе вот пра фонды, якія дапамагаюць палітвязням ці іх сваякам. Конечно. Таму некая звычка ўсё ж таки да справаздачнасці фінансавай яна павінна быць, некі стандарт. Заўсёды застануцца людзі, якія будуць казаць: ах, ўсё ж таки Вечорка скраў мільёнаў 170, якія былі выдаткаваныя на беларусаў. Так заўсёды гэтыя людзі застануцца, але вось нейкі баланс паміж тым, што мы знаходзімся ў умовах вайны, і тым, што ўсё ж таки гэта грамадскія структуры, якія павінны неяк справаздачыцца перад беларусамі, пакуль няма гэтага баланса, пакуль няма гэтай вось звычкі. Я хацеў гэтае пытанне напрыканцы нашай размовы задаць, але пакуль перайшлі на гэтую тэму, калі там задаюць пытанні, праўдарубы выходзяць і задаюць пытанні всякім там Кныровічам, Стрыжакам і ўсім астатнім гэтым грантасосам, да? Так вот, сітуацыя з праўдарубам Пятрухіным. Я, ведаеце, пачытаў у Дмітрука такое опісанне гэтай ўсёй сітуацыі, дзе ён сказаў: выйшаў чалавек, праўдаруб, задаў правільныя пытанні, а на яго спусцілі блогераў-снайпераў. А гэта хто? Я і пытаюсь, вы... Хто такія блогеры-снайперы? Аднаго я ведаю, дарога. Ён прызнаўся. А вот вы... у дачыненні да Петрухіна, якая? Снайпер ці хто? Я разумею, ведаеце, у меня ёсць YouTube-канал уласны, на якім я ўвогуле ніколі не размаўляю пра палітыку, напэўна, было за 500 чымсьці відэо, магчыма, 1 ці 2 было, і я для сябе зразумеў, што мои гледачы, ім гэта не цікава. Маім гледачам значна больш цікава пра эканоміку Беларусі, пра тое, што адбываецца ў свеце, пра вось такія цікавыя гісторыі, звязаныя, вось як мы сёння размаўлялі, з розніцай у грамадскім меркаванні паміж Расіяй і Беларусю. А вось гэтая вельмі вузкая такая сварка, яна не цікавая. І таму я іх гэтым гуана не кармлю. А наконт цалкам блогера Петрухіна, давайте так. Ён сябе зрабіў калісьці імя на крытыкі беларускіх бюракратаў, якія там будавалі акумулятарны завод, не бюракраты, а тыя, хто будаваў, і цалкам на крытыкі вось улады. І такая ў яго прафесія, такая ў яго стыль жыцця. Амплуа. Ён прыехаў сюды
і паколькі ну, вот ведаеце Латушка міністэрскі працоўнік ён будуе міністэрства ён знайшоў сабе чыноўнікаў тут которых можна знайшоў сабе чыноўнікаў якіх трэба мачыць і вельмі добра мяне калісьці навучыў Ігор Кулей, дзякую яму. Не так істотна што ты кажаш як ты кажаш. То бок калі выходзіць Петрухін і вось такім я ад народа пытаюсь у вас, то далей ужо не істотна, што ім пытаецца. Істотна, што гэта выглядае як глас народа, і Петрухін выглядае як такі голас народа, сапраўды з інтэрнэта. Вось ён такі агрэгіраваў гэтую масу, яго некаторая частка глядзіць, у яго ёсць прагляды на гэтых пытаннях, так? Таму нельга казаць, што яго няма падтрымкі. У яго ёсць падтрымка часткі беларусаў, і ён выглядае сапраўды як такі глас народа. Другая справа, што мне падаецца, што ён працуе на электарат Жыриновскага. Ведаеце, вось Жыриновскі калісьці забіў себе палітычнае імя. І вось мне гэты электарат не блізкі, я не разумею, як з ім размаўляць. Яму блізкі тое, што ён пытаецца, гэта, канешне, неканструктыўна, часткова бессэнсоўна, но беларускія палітыкі, у тым ліку і я, павінны разумець, што ім, калі будзе дэмакратычная Беларусь, калі будзе, ім будуць задаваць такія ж самыя пытанні. Будуць выходзіць такія ж журналісты, будуць выходзіць такія ж грамадскія актывісты, і у тым ліку такога кшталту палітыкі, і будуць так іх і дзяўбсці, і калі яны не будуць падрыхтаваны, Светлана Ціхановская, якую злавілі за вуглом і задалі ёй пытанне, яна зараз выглядае на канале Петрухіна вельмі недобра, ці Латушка, які казаў, я нікуды не пайду. Яны павінны быць падрыхтаваны да гэтых пытанняў. Таму самого Петрухіна я не паважаю, таму што ён схлусіў неаднаразова наконт мяне, але яго роля, мне падаецца, станоўчая ўсёй гэтай сітуацыі. Яна павінна быць, ён выконвае гэтую ролю. А беларускія палітыкі павінны быць гатовыя к таму, што вось такая сітуацыя будзе. Такія пытанні будуць і павінны быць гатовыя адказваць у тым ліку я на такія незручныя пытанні, якія бываюць у тым ліку ад гледачэй Еўраду, калі яны плацяць невялікі данат і задаюць свае пытанні наўпрост. Да, ну, дарэчы, вот этот глядач, які задаў пытанне праз данат, падзякаваў і за тое, што я цалкам усё пытанне прачытаў, і за тое, што вы грунтоўна на яго адказалі. Давайте да сур'ёзных тэм. Вожык Патрыёт пытаецца, чаму аграрыі не дапрацоўваюць? Ну, подумаешь, заліло палі. Трэба рыс сеять. Дарма, что ли, сябруем с Китаем. Ввогуле, как бы, у працяг этой темы нават больше актуальная, ну, как бы, другая серия обосраных коров. Вот жах и что там еще робится с тым вот с падзяжом скотины. Что адбываецца? Слухайте, ну давайте, па-першае, все ж таки у нас навукова такая популярная перадача, да, таму давайте трохи ведаў. Што адбываецца цалкам з падзяжом скота? Пачнем з конца. Дзіўная рэч. Калі вы жывеце ў сябе у вёскі, ну, я разумею, што 80% беларусаў не жывуць у вёсцы, але памятаю, гэта было. І у вас ёсць адна ці две каровы, то калі у вас есть там цялё, і яно памерла, гэта выключны выпадак нейкі. Гэта што-то здарылася такое, што вы не даглядзелі. А цяпер уявіце сябе, што ў Беларусі на 1300 гэтых каўгасаў кожны год, ну вось в мінулым годзе было 147 тысяч, не 147, а 147 тысяч вось такіх смерцяў. Што піша КДК? КДК піша, так, гэтыя смерці ёсць. Чаму такія смерці? Не таму, што прыйшлі палякі і падсыпалі нешта ў гэтую ежу да гэтых цяля. Или не ведаю, хто Ілон Маск іх аблучае неяк. Не, там прапісана проста. Таму, што іх дрэнна кормяць, таму, што яны ў антысанітарных умовах, і таму, што не выкарыстоўваюць тыя лекі, якія павінны выкарыстоўваць, калі гэта малыя цяля. Гэта ўсё. То бок, адзін крок да наўмысных забойств са 47 тысяч душ. Але, што цікава, 2 гады таму, калі я пачаў цікавіцца гэтай тэмай, ну, робячы свае выданні і так далей, лічба была 108 тысяч за год. Потым Лукашенко пачаў уважліва глядзець у той бок, прыйшлі пракуроры, прыйшло КДК, і лічба пачала не падаць, а расці.
У нас было 108 тысяч, потом было 125 тысяч, в минулом году 147 тысяч. Зараз мы идем прикладно на 160 тысяч. Лічба расце. Чаму яна расце? Таму што за тое, што у тебя загінуў целю, у тебе, ну, магчыма, выгор. А за тое, што ты схаваў гэтую смерць, у тебе турма. Ну, ёсць крымінальныя справы. Людзі пайшлі ў турму за тое, што схаваў гэтую лічбу. Таму зараз кіраўнікі калгасаў выбіраюць паміж турмой і выгаварам, выбіраюць выгавар. Чаму гэта адбываецца? Ну, таму што у нас дзяржаўная сельская гаспадарка. Гэта, ну, калі б у нас была фермерская сельская гаспадарка, у нас бы, па-першае, не паміралі бы гэтыя целе, а па-другое, мы аб гэтым бы нічога не ведалі, таму што гэта было бы справа менавіта гэтых фермераў. Гэтым бы ніхто аб гэтым бы хто не разважаў на дзяржаўных нарадах. Ну, ведаеце, у Польшы прэм'ер-міністр не распавядае аб тым, колькі цялят палягло. Ведаеце, таму, ну, палягло, это ладно, там жывыя душы, там каталіцкая краіна за душы, там що ж таки, ну, што у тебе абасраныя каровы, уявіце сабе Дуду там, альбо там Туска, я не ведаю, там Сидорскага, які бегае па палях і крычыць: у тебе корова абасратая. Зноў вяртаемся ў пачатак нашага эфіра і кажам, што, канешне, ў гэты момант тыя людзі, якія побач, пачалі бы его заспакойваць, і хтосьці пазваніў бы у хуткую гэтую псіхіятрычную дапамогу. Таму што гэтаму чалавеку, ну, было бы, канешне, патрэбна такая дапамога, но мы жывём у той краіне, якой жывем. Што ж затычыцца цалкам сельскай гаспадаркі, то, канешне, рис у Беларусі не вырасцем, як не выраслі кавуны, як не дамагаўся гэтага Лукашенко. І, канешне, ведаеце, у мяне недобрыя прагнозы па бульбе. Як не дзіўна зараз. Чакайце, так яны ж там улічылі памылкі, там павялічылі пасевы. Ну, ведаеце, статыстычна яны павялічылі пасевы. Напэўна, на суткаў на 20 яны кажуць аб тым. Гэта ўжо вельмі у меня так выклікае пытанне, таму што у нас не ўражай быў на 30%. У нас было скарачэнне ўражаю 24-23 года на 30%. І таму, калі ты пры той самай уражайнасці зрабіў на 20% болей, то ты не вырашыш пытанне. Будзе трохі лягчэй, але толькі трохі. Гэта па-першае. Па-другое, гэта статыстыка чья? Гэта статыстыка дзяржаўных арганізацый, не фермераў. А ў нас гэтай дзяржаўнай арганізацыі вырошчваюць, ну, 25% усей бульбы. А фермеры вырошчвалі 75%. І мы не ведаем, колькі пасеялись фермер. Ніхто не ведае сёння. Таму гэтая лічба пад вялікім пытаннем. Па-трэцяе, ну, былі ж замаразкі. І тое, што ён зараз кажа, давайте зараз сажаць, так на двары 1 чэрвеня. Калі хто сажаў бульбу в Беларусі 1 чэрвеня? Ну, магчыма, я не вялікі адмысловец у сельскай гаспадаркі, напішыце ў каментарах, калі я памыляюся, але мне здаецца, што мы ўжо прасралі ўсё, вось гэты тэрмін, калі магчыма было нешта вырашыць. Таму у меня такі прагноз, што мы і ў верасні не вырашым гэтае пытанне, што яно застанецца на наступны год. Я ў гэтым не ўпэўнены, але вось такія мои разважанні. Ну і апошняе рашэнне аб тым, што ў нас цяпер з несяброўскіх краінаў можна пастаўляць бульбу, цыбулю, капусту, яблыкі ў Беларусь. Слушайте, вот у вашего любимца Азаронка вот это вот капиталистичная бульба с это вот ЛГБТ, может быть, некими... ЛГБТ бульба. Да, она колом у горле не станет, вот як оно, там ці капуста там где-нибудь застране на выходе. Ну, капуста, звычайна, не застрае, але мы не ведаем, як працуе унутраныя органы Азаронка. Можа, яго как бы нешта па-іншаму, чым у нас. А, канешне, ён будзе намагацца гэта схаваць. І ведаеце, беларуская прапаганда уже вось такі вымушаны крок выдае за тое, што вось, глядзіце, яны на нас накладаюць санкцыі, а мы такія адчыненыя свету. Мы з вам з добрай волі. Як той Пуцін, які вывеў войскі з-пад Киева, таму што быў усё трындзец, гэта быў у нас жэст добрай волі. Вось так аб гэтым піша беларуская прапаганда, і, напэўна, Азаронак будзе аб гэтым так казаць, што вось мы не такія, як яны. А насамрэч, гэта, канешне, вымушаны крок, таму што без замежнай бульбы, ну, вось наступны месяц, напэўна, было не працягнуць. Што ён павінен падкрэсліць? Што гэта крок зноў Турчына, і што ён робіць
тое, што патрэбна рабіць, таму што калі ўсе дэфіцыт, а недахоп бульбы это менавіта вынік рашэння Лукашэнкі ў кастрычніку 22 года аб рэгуляванні коштаў, ніяк інакш мы нічога не пастаўляем зараз у Расію. Калі ёсць там статыстыка, то за 5 месяцаў мы аддалі ім 32 толькі тысячы тонн бульбы. Раней было за год 300, а тут за 5 месяцаў толькі 30. Там нічога, ніхто не вывозіць у Расію ніякую бульбу. Мы просто самі зрабілі тое, што зрабілі. Так вось, аб чым я? Турчын робіць усё правильно. Калі у тебя есть такая проблема с дефицитом, ты повинен отпустить кошты, и он отпустил кошты, ты повинен адчыніць краіну, каб кожны, хто жадае гандляваць гэтым прадуктам, меў магчымасць прыйсці і гандляваць. Таму гэта крокі ў добрым накірунку, але, напэўна, ўсё ж таки трохі спазніліся. Увогуле, я ж ж таки, ну, як і вы там у пэўнай ступені, як там казаў Паніковскі, чалавек раньшего времени. Мы ж памятаем там за савецкім часам, калі там усе палі засеяныя бульбай, як там школьнікі хадзілі гэтую бульбу жукоў выбіраць, там прапалваць і ўсё такое. Наколькі я вот чытаў, ўсё ж таки Беларусь у пэўным сэнсе гэта такая зона рызыковага землядзелля, асабліва ў дачыненні да бульбы, тому што у нас на палях вельмі шмат камянёў. І вось гэтая тэхніка, якая за савецкім часам і было заваліць, зламалася і зламалася, атагналі там за склады, паставілі іншы трактар, это вот бульбакапалку. А па-першае, яны ламаюцца, а сёння не тыя умовы, каб тэхнікай разбрасывацца грошы так каштуе. Па-другое, па выніку сабранага палова бульбы, палову камянёў. І нема рабскага труда школьнікаў, якія хадзілі і прапалвалі, абіралі там і ўсё астатняе рабілі. Ці атрымаецца? Чаму? Яны ж не з пустога месца скарацілі колькасць бульбы, якую садзілі на палях. Таму што гэтага не стала ўсё. Ну, ведаеце, ваши, канешне, аргументы вельмі цікавыя. Вельмі цікавы. Но у меня пытанне, а што змяняецца, калі ты пераязджаеш, ну зараз не пераязджаеш, раней пераязджаў, а з Гродна да Беласток? Там што, адразу некая іншая земля, глеба? Там адразу неяк все па-іншаму? Не, але чамусьці няма такіх пытанняў. Наконт таго, чаму как бы зменшыліся пасевы, ну глядзіце, у нас у савецкія часы было 13 мільёнаў тонн бульбы на год. А нам самим патрэбна толькі мільён, можа, 1,5 мільёна. Все астатняе гэта на корм скаціне, на нейкія прадукцыйныя, ну, ёсць жа крахмал з бульбы, так далей. Таму ось такі вельмі невялічкай кавалачак ідзе на ежу. Таму у нас было 13 мільёнаў за савецкім часам, потым у нас было 10 мільёнаў у 10-х, ну, невялікая была змена, а потым яна вельмі рэзка скарацілася. Да 4 мільёнаў, прыкладна, 4200. Было там некалькі гадоў таму. Ну, калі мы паглядзім на тое, што адбывалася з беларускай вёскай адначасова, то мы убачым, што з беларускай вёскі з'ехала больш за 1 мільён чалавек. У нас засталося там менш за 2 мільёны чалавек. У нас вёска, яна цалкам сціраецца, яна сканчаецца, беларуская вёска. Там засталіся пенсіянеры. І калі раней было каму там выгадаваць свіней і карміць гэтых самай бульбы, то зараз в 6 разоў скарацілася колькасць свіней у хатніх гаспадарках у Беларусі. І таму частка гэтага скарачэння была натуральнай. Не патрэбна было столькі бульбы. Але тое, што адбылося вось 22, 23, 24 год, гэта ўжо не натуральнае скарачэнне. Гэта выключна вынік рэгулявання коштаў. Калі было, яшчэ патлумачу, як было? Вось у тебя есть кошт бульбы на конец 22 года, и ты не можешь его поднять более чем на 3% за год, покуль у тебя не задарылася бульба нового урожая. При этом у тебя растут выдатки на заробки. У нас Министерство сельской господарки хвалится, что его заробки выросли на 20%. Так это же себе кошт той самой бульбы. У тебя растут выдатки на паліва, на угнаенне, и ты не можешь поднять кошты. Гэта азначае, што чалавек бачыць, што адбылося ў 23 году, бачыць, сколькі ў яго мінус у кішэні за кошт бульбы, што ён не зарабіў, а страціў. І ён себе кажа весну 24 года: стоп, пакуль такія гульні з дзяржавай мяне не задавальняюць, і скарачае пасев. Выключна эканамічная логіка цалкам па падручніку. І тое, што мы назіралі з гэтай самай праклятай бульбы, колькі разоў мы ўжо аб яе кажам, гэта падручнік эканамічнай тэорыі. Вось там ёсць глава
што будзе, калі пачаць кіраваць коштамі. І там написано, што будзе дэфіцыт. Калі у вас цена не адпавядае выдаткам прадпрыемству, то у вас будзе дэфіцыт, таму што прадпрыемства не будзе жадаць вырошчваць гэту бульбу. Все па эканоміксу, все по падручніку. Я зразумеў вас правільна, што вот гэтыя рассказы про тое, что ўсю бульбу гэтыя дрэнныя фермеры вывезлі у Россию і таму беларусам няма чаго есці, это ўсё байкі. Гэта ўсё напростовая хлусня. І таму Путин без выдумкі. І таму Путин так пахіхікаваў, калі про это казаў. Ну гэта было вельмі цікава, калі ён там на нарадзе ему распавядаюць там нешта про семена, про бульбу, і он кажа: так а што, бульбу можем завесці з Беларусі? Ну такі шчыры чалавек і побачыце чалавек. Владимир Владимирович, у Беларусі бульба скончылася. Што? Скончылася бульба. Это было вельмі такое адлюстраванне рэчаіснасці. А рэакцыя Лукашэнкі на вот гэтае? Так рэакцыя Лукашэнкі, на што ён как бы зноў абяцае, што ён будзе карміць Расію бульбай. Так ніколі не было. Мы заўсёды вельмі мала прадавалі ў Расію бульбы, не больш за там 7-5% нашага ўраджаю цалкам. Гэта прадукт, які ўнутры мы ўсё ж такі яго елі. І гэтага зараз не будзе. Гэта Лукашенко жыве ў сваім свеце. У яго такая вот фантазія, не трэба яго чапаць, няхай ён там сам сябе жыў бы, не чапаў бы беларусаў, было бы добра. Давайте вот зведаеце, што яшчэ одну тэму закранем. Я думаю, что это ўсё ж таки от недахопа бульбы в арганізме у камуна сталіністаў здарылася, што яны тут вырашылі, что давайте мы больш не будем Лукашенку перавыбіраць, то есть отменим выборы Лукашэнкі. Ну так, вельмі мне цікава было за гэтым назіраць, таму што вось я зараз скажу фамілія Сыранкоў. Вось нашы гледачы, ну неяк хтосьці дасведчаны больше скажа, што гэта у нас такі ёсць камуніст. Но нормальны чалавек спытае: а гэта ввогуле гэта хто? Але сапраўды у нас есть афіцыйная партыя камуністычная, ён яе лідар, і ён пайшоў на выбары, каб быць спойлерам Лукашэнкі, і нешта там набраў некалькі адсоткаў. Так? І вось гэтага чалавека запрашаюць у студыю УНТ, задаюць ему пытанне, і ён такі шчыра распавядае: слухайце, а навошта нам ввогуле кожны раз вось так турбавацца? Ну, навошта нам гэтае хваляванне? Гэта пекла. Гэта пекла. Так, ён казаў, так, дзякую, Зміцер, ён казаў гэтае слово, гэтае пекла. Калі мы можам просто сказаць: ну, у нас зараз будзе ВНС абіраць прэзідэнта, і ўсё, і не будзе ніякіх напроставых выбарах прэзідэнта. ЦК КПСС, умоўна. Так і ёсць гэта вырашэнне. Не было ж там выбараў, было свята буфетаў і дэманстрацый. Так, ён прапануе вось такую сістэму, як у Кітаі, як у савецкія часы у ЦК КПСС, то есть ввогуле не будзе у вас ніякага права голаса і ніякага ўплыву на таго, хто будзе кіраваць дзяржавы. Што мне ў гэтым цікава? Ну, ведаеце, па-першае, ёсць тэхналагічнае пытанне, потому што ўсё ж таки была камуністычная партыя, там была нейкая ідэалогія і была нейкая выстроеная гэтая сістэма, якой зараз у Беларусі няма. І яна не такая адзіная, крэпкая, як была камуністычная партія ў Беларусі. Таму мне здаецца, што пекла можа быць і значна большае, чым зараз. Яны там могуць сутыкнуцца з непрадказальнымі наступствамі. Ну, а па-другое, ведаеце, Сыранкоў то Сыранкоў, Гайдукевіч, да яго ніхто не ставіцца ў сур'ёз. Але вось то, што гэтыя думкі ідуць у прайм-тайм на ОНТ, і пра тое, што насупраць яго сидзіць не абы хто, не Турції Азаронак, ведаеце, а сидзіць цэлы міністр інфармацыі Маркаў, які ў гэты момант яго не спыняе, а наадварот ківае галавой, што так, слушная думка. Мне падаецца, гэта сур'ёзны ўкід наконт таго, што, ну, каб не, уже ведаеце, не катаць Лукашенка на каталке праз 4 гады з паловай на наступных выбарах. Бо, ну, будзе вельмі дзіўна, калі чалавек, які не можа ўстаць уже, а я гледзячы на тое, што адбываецца зараз з Лукашенкам, я упэўнены, што ў 30-м году ён уже сам хадзіць не будзе. Таму што, ну, он хворы чалавек. Ну, па ўзросту уже. Вось, таму, канешне, яны могуць прапанаваць вось такія сістэмы,
І вось гэта ўкід, гэта першы ўкід наконт таго, што давайте зноў мяняць канстытуцыю. Гэта вельмі небяспечна. Падаецца, ну, а чаго такое, ну, якая розніца? І так, Александр, то есть на вашу думку мы уже, ну, беларуская палітычная сістэма, скажем так, наўпрост набліжаецца да вот гэтай такой трансфармацыі, ці гэта ўсё ж такі, бо это не першы раз закидывается такая вот такая тэза, такое типа меркавання. Можа, яны яшчэ пакуль што толькі прамацваюць меркаванне грамадскасці? Слухайте, ну, сама вось гэтая сістэма, яна ж была, у нас радзілася не самая па сябе. Гэта была такая умова яшчэ верасня 2020 года паміж Пуціным і Лукашенко, а потому што будзе перабудавана сістэма улады у Беларусі. Потым у 22 годзе яе засунулі пад дыван, бо не спатрэбілася, бо стала зразумела, што Лукашенко праз наших сілавікоў кантралюе краіну і Пуцін пачынае вайну, і таму было не да таго. Зараз зноў вярнуліся да гэтай тэмы, да гэтага тэзісу, і мне ўсё ж таки падаецца, што з іх пункту гледжання зараз вельмі добрыя абставіны, няма такой цікавасці да Беларусі, і можна ціхенечка так зрабіць, вось закрэсліць права беларусаў галасаваць цалкам. Зразумела, што гэта было по просьбе народа. Канешне, ну, як заўжды, как бы зноў будзе пра канстытуцыю, зноў пра змену канстытуцыі, зноў пра 80% вашых галасоў, якія адкажуцца ад свайго права абіраць прэзідэнта. Вось, і ўсё. І мне падаецца, што ў гэты раз яны так больш-менш сур'ёзна заходзяць адсранкова, намацаваюць, як грамадства ставіцца да гэтай думкі, і рух вельмі... Сёння вы некалькі разоў ўжо казалі, што мы рухаемся ў тым напрамку, ну вось і зноў наступны раз я скажу, што так, мы рухаемся ў гэтым напрамку. На завяршэнне, таму што, на жаль, спадару Александру трэба ісці, а нам вот не на жаль, але трэба наступныя эфіры праводзіць таксама. Я б хацеў да сённяшняй нарады звярнуцца, я не ведаю, ці паспелі вы яе праглядзець, ці не. Там Петкевіч у тым ліку выклікалі на кавёр, размова ішла у тым ліку, і вот мне тут просто цікава гэты момант пра выпускныя экзамены, пра вось гэтае цэнтралізаванае тэставанне, ну і маўляў таго, што трэба, зараз я вот открою про это, пішу: очень важно обеспечить такую систему, которая бы убеждала наших людей в справедливости проведения этой кампании, вступительная кампания имеется на увазе. Я не сомневаюсь, что будет честно, сказал самый честный политик Беларуси. Чаго яны раптам узяліся за гэта, і як вам, не ведаю, бачылі вы гэта відэо ці не бачылі, як, так, зараз адкрыю, недзе тут у мяне гэта згубілася, пра тое, як правяралі выпускнікоў, якія прыйшлі на цэнтралізаваны экзамен. І вот у Бярозаўскім раёне выпускнікоў школы, якія прайшлі на цэнтралізаваны экзамен, заходзілі на тэрыторыю школы вот праз этую брамку, і там стаялі міліцыя, нарад міліцыі с аўтаматамі, с металашукальнікамі, і вот так вот абшукивалі кожнага і кожную выпускніцу і выпускніка, каб прапусціць вот на тэрыторыю школы. Ну, то есть вот, чтоб по-честному ўсё было. Да. Як вам это вся эта система падаецца? Да чаго это ўсё ідзе? Вот гэта все вядзе да таго, што яшчэ больш выпускнікоў з'едуць з краіны. Таму што калі у цябе вось гэтае, калі ты фармуеш у маладога чалавека вось такія адносіны з дзяржавай, каб выкарыстоўваць сваё права, ты павінен прайсці праз шмон ментоў, засталося толькі раздзецца цалкам. Ну, вось, і будзе СІЗО. Вось, калі іх будуць яшчэ раз і глядзець з фонарыкам у некаторыя месцы, то гэта вось астатні крок зноў, астатні крок да СІЗа. Што гэта можна выклікаць? Гэта можа выклікаць у людзей, якія да сябе ставяцца з павагай, якія, ну, маюць нармальны ўзровень адукацыі, нармальную матывацыю, жаданне ні коім разе не мець з гэтым ніякага дачынення да гэтага.
не чапаць гэта, не стаяць разам, і паедуць яны людзі вучыцца ў Вільна, у Варшаву, хтосьці паедзе, магчыма, у Маскву, напэўна, там няма яшчэ такіх дзіўных, там шмат чаго іншага, но паедзе в Москву. Цалкам жа, калі мы кажам пра вось гэтая справядлівасць, мне падаецца, што гэта дзесьці з савецкіх часоў. Ну, глядзіце, у савецкія часы вышэйшая навучальная установа была нейкім ліфтам. Тады ў нас было не вельмі шмат там месцаў, там было, ведаеце, стыпендзіі плацілі для ўсіх тады. І была вялікая канкурэнцыя. І тады, как бы, сканчэнне гэтай навучальнай установы было нейкім білетам у лепшую будучыню. Не заўжды, но але ж все ж таки было. Зараз у нас, па-першае, колькасць месц у вышэйшых навучальных установах і колькасць выпускнікоў школы амаль аднолькавая. У нас няма нейкіх конкурсаў, і калі вы пачытаеце справаздачу КДК, якая праверыла сельскагаспадарчую галіну, у тым ліку і нашу аграрна-тэхнічны універсітэт, то яна сказала, там няма ўвогуле конкурсаў, там недахоп на нейкія спецыяльнасці там па 30%, яны рыхтуюць на 30% меней, чым патрэбна для эканомікі сельскай гаспадаркі. І у нас зараз не тое становішча, калі вось гэта было некай праблемай. У нас зараз любы выпускнік можа выйсці, да, ён, магчыма, не дайдзе да БДУ, но там карупцыя засталася, і там кого надо, того і прымаюць. Але пайдзе ў нейкі іншы вуз, і гэта ўжо не так істотна, як было раней, якія вуз ты скончыў у Беларусі, таму што мне здаецца, што яны ўсё ж такі прыкладна ўсе аднолькава дрэнны. Мне так здаецца. І таму цалкам увага да гэтай галіны, гэта зноў-такі постсавецкія нейкія фобіі Лукашэнкі, но гледачам я пажадаў бы все ж таки глядзець не вось так вузка, выбіраючы паміж БДУ, эканамічным універсітэтам, які скончыў калісьці ў Беларусі, і горадскай акадэміі, а глядзець больш шырока. І в том ліку дбаць аб сваіх, я дбаць, так правильно слово ўжываю, о сваіх дзецях, аб тым, кім яны будуць пасля і сколькі яны будуць, прабачце, але зарабляць, і глядзець на тое, што зараз вельмі шмат магчымасцей у навакольных краінах, дзе няма гэтай дураты, і дзе ніхто не будзе паласкаць мазгі вашаму дзіцяці всякай ідэалогіі і ўсім астатнім. І у тым ліку рускім мірам, з якога мы сёння пачалі. Добрый день, Еврорадио и гость. Благодарю за вашу работу. Зомбоящик отключен. Смотрю только вас. Пише Марона. И дякую великий за то, что сапраўды не глядите зомбоящиков с зомбами, зомбямі, якія там правяць бал і робяць выгляд, што яны типа журналісты-расследаваннікі у клетчатых піджаках альбо ввогуле там аматары ЛГБТ ці анты. Вот, ну, але тым не менш. А калі про Пятрухіна распавядзеце, про Пятрухіна ўжо распавялі, і таму менавіта каб своечасова далучацца да стрымаў, я пастаянна і нагадваю: подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, натискайте на звоночек, каб вам пришло поведомление и вы не пропустили початок стрыма, и тады почуете и про Пятрухина, и про все остальное, про что мы говорим от початку, а не прибегать, як казала моя бабка, у свиные голосы. Ну, это напрыканцы, на заканчэнне ўжо нейкай падзеі. Вот, і тады казаць: а где ж вот это вот усё было, мы не чулі, мы пропустили, непразрыста и подман суцэльны. Ну и не забывайте подписываться на YouTube канал Александра Кныровича. Самая непразрыстая и с подманами программа. Жартую, насамрэч все празрыста, і вся шчырая праўда про тое, што адбываецца в эканоміцы, у сацыялке, і не толькі тое, што ў Беларусі, але і тут у дэмакратычных сілах. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй.